Зараз вельмі актуальнае пытанне для Беларусі, для беларусаў — гэта вызваленне беларускіх палітвязняў. Беларускія палітвязні — это фактычна закладнікі. Яны кінутыя ў турмы не па закону, па прыдуманых абвінавачаннях. Так вось, ёсць два падыходы. Адзін падыход, ён дзейнічае ўжо пяты год. Гэта санкцыі. У Еўропе мяркуюць так, што будзем ціснуць гэтымі санкцыямі на рэжым, пакуль ён не выпусціць палітвязняў. Но ўжо пяты год ціснуць, а людзі только паміраюць, губляюць здароўе, выходзяць адтуль калекамі. Сем чалавек знішчаны, забілі, у тым ліку Яшурака, вялікого нашага мастака Калеся Пушкіна. І калі гэта не дзейнічае сістэма санкцый, калі рэжым прадаўжае сваё існаванне, людзі гінуць, то трэба шукаць другія падыходы. І другі падыход, ён існуе. Это падыход, які выкарыстоўваюць з тэрарыстамі. А гэта рэжым — это фактычна тэрарысты, это тэрарыстычны рэжым, які кінуў людзей за краты, знішчыў. Ось, таму другі падыход — гэта вызваляць нашых палітвязняў шляхам уступлення ў перамовы з тэрарыстамі і прапаноўваць ім пэўныя абменныя элементы. Калі гэта не рабіць, то людзі будуць там паміраць, будуць рабіцца калекамі, людзей будзе ўсё большасць і большасць, і такім чынам, ну, это будзе просто безжаласным для саміх сябе. Зараз толькі што вызвалілі некалькіх вядомых людзей, тым ліку Паліну Шарэнду Панасюк. Я асабіста звяртаўся, дарэчы, да Лукашэнкі там вызвалення гэтай жанчыны, таму што па маіх назіраннях я там просто павінны былі загнаць у магілу. Але яе дабралі здаровую, але, дзякуй Богу, яна выйшла жывая. Так вот, тое, што там засталося, гэта страшна сабе ўявіць. Это людзей, ад якіх адабралі здароўе, якія ў вельмі кепскім стане знаходзяцца. Яны, напэўна, могуць там не перажыць. Іх трэба ратаваць. Для таго, каб іх ратаваць, паўтараю, ёсць другі шлях: уступіць у перамовы з тэрарыстамі. Калі тэрарысты бяруць закладнікаў, яны ставяць нейкія свае умовы, то трэба ім ставіць другія умовы. Заўсёды з тэрарыстамі так абыходзяцца. Каб не забілі тых людзей, каб не знішчылі, якія ў іх у закладніках. І робяцца некія, ці ім даюць сродкі, які не патрабуюць, некія там, ну, меркаванні. У дадзенай сітуацыі можна пайсці на тое, каб зняць тыя санкцыі, якія ім шкодны. Трэба на гэта ісці. І так робіцца. Так робіцца, ну, робіцца ў Ізраілі, мы бачым, як адбываецца з Хамасам, як мяняюць 300 тэрарыстаў на трох жанчын і гарантуюць ім жыццё. Таму ў гэтай сітуацыі мы павінны разумець: няма нічога больш каштоўнага, нічога матэрыяльнага, ніякіх палітычных схем, нічога няма важней за жыццё чалавека. І вось мы стаім на гуманітарнай пазіцыі. Выратаваць людзей, не даць ім там памерці, не даць, каб іх забілі, каб іх адабралі здароўе, адабралі ад іх жыццё. І на гэта трэба ісці. І таму наш заклік да заходніх палітыкаў, бо ад іх это залежыць: ідзіце на перамовы з гэтым варварскім рэжымам. Ратуйце гэтых людзей, ёсць магчымасць. Ёсць магчымасць. І трэба зняць пэўныя санкцыі, якія нічога практычна не варты для этого рэжыма. Рэжым пашоў у Расею з усей сваёй творчасцю, як санкцыі яго ніяк не дачынаюць. Так вот, такая магчымасць гуманітарная зараз ёсць, мы на гэтым стаім. Я хацеў бы, каб беларусы гэта зразумелі. Таму што пазіцыя «давайте стаять на смерць, будзем яго давіць санкцыямі», пакуль ён, 5 гадоў прайшло. Людзі паміраюць. Это не працуе, не працуе гэта сістэма. Таму трэба падходзіць, паўтараю ўжо трэці раз, трэба элементарна падходзіць да этого. Яны даюць знаць. Лукашенко пачаў выпускаць там па некалькіх групах людзей, даюць знакі, што яны гатовы ісці на перамовы, давайте гандляваць, давайте гандлявацца з тэрарыстамі. Але вынік гэтага — жыццё чалавека, гэта найважнейшае. Я вельмі спадзяваўся, каб беларусы, якія мне чуць, зразумелі, што інакшага выйсця няма. Трэба з бандытамі ісці на гэтыя перамовы, каб вызваліць нашу жыць. Гэта разумны ход, так робіцца і так трэба рабіць. І калі мы будзем вызваляць нашы жыць, а это можна, тады паставіцца пытанне, каб спыніліся рэпрэсіі. Бо адна справа, што ён будзе вызваляць, а на іх месца будзе яшчэ другіх забірацца турму. Вызваліць 10, а кіне 20. Так вот, гэта павінна быць у адным пакеце. І змагацца так можна. Ніхто гэтым зараз не займаецца. Ніхто не займаецца. Ёсць толькі хорошие словы, дэкларацыя, дэмагогія, што вот мы будзем давіць санкцыямі, і ён спалохаецца, ён выкліча. 5 год ніхто нічого не робіць. Таму мы заклікаем еўрапейскіх палітыкаў: от дапамажыце нам, дапамажыце беларусам, уступайце ў перамовы з тэрарыстам. Ёсць магчымасць выратаваць жыцці людзей. Рабіце гэта. Бо у вас улада, у вас магчымасці, мы вас просім. Вот наша пазіцыя. Я думаю, беларусы, задумайцеся і дапамагайце самім сабе. Мы перажываем цяжкі час, але памятаем, што што б мы не перажывалі, наш лёс у нашых руках. Таму бяром наш лёс, змагаемся за саміх сябе. І перамога будзе з вамі. Жыве Беларусь!